ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Супокой вам. Сакрамент з'яўляецца асаблівым знакам Божай прысутнасці. І гэта незвычайная прысутнасць. І яна характарызуецца тым, што Бог у гэтым знаку умацоўвае чалавека. І найважнейшым тым, хто дзейнічае ў гэтым знаку, з'яўляецца сам найвышэйшы. І сёння будзем сведкамі, як гэты знак асаблівай прысутнасці Божай моцы, Божай сілы для таго, каб служыць і Богу, і людзям, будзе ўдзелены аднаму з нашых братоў, Владзіславу Мінько. На пачатку вітаю ў гэтым касцёле ксяндза арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, які знаходзіцца ўпершыню ў гэтай парафіі, і згадзіўся, каб разам з намі цэлебраваць гэтую ўрачыстасць, узначаліць і ўдзяліць сакрамент святарства, сакрамент пасвячэнняў нашаму брату Владзіславу. Вітаю маму Браніславу і тату Валерія. Вітаю родных, блізкіх з боку нашага брата Владзіслава. Вітаю ўсіх, хто прыехаў на гэтую ўрачыстасць, святароў, кансакраваных асобаў. Таксама сярод нас ксёндз Францішак Руць, пробашч парафіі, з якой паходзіць наш брат Владзіслаў. Вітаю асобы кансакраваныя. Вітаю ўсіх, хто шчырым сэрцам прагне сёння ўсхваляць, праслаўляць найвышэйшага Бога за тое, што умацоўвае звычайных слабых людзей да канкрэтнай місіі ў сваім касцёле. Вітаю вас, дарагі любы народ Божы, вернікі, якія моліцеся вельмі часта за нас, каб падтрымоўваць сваёй малітвай нас у нялёгкім шляху. Ваша Эксцэлленцыя, паважаны ксёндз біскуп, шчыра вітаем вас у нашай парафіяльнай свецка-каталіцкай сям'і. Сягоння ў нашай сям'і вялікае свята. Праз вашы рукі наш брат Владзіслаў прыме прэзбітарскія пасведчанні. Дзякуем Пану Богу за гэта, цешымся з гэтага і ўзносім яму хвалу за ўсе яго цудоўныя справы, за пакліканне вашае, за пакліканне брата Владзіслава, за іншыя святарскія і манаскія пакліканні, за пакліканні свецкіх да стварэння супольнасцяў у касцёле, якія служаць евангелізацыі свету і нясуць Слова Божае людзям, умацоўваюць іх у веры, даюць ім надзею на жыццё вечнае, напаўняюць любоўю да Езуса Хрыста і бліжняга. У памяць пра гэты дзень хочам вам падарыць копію абраза, які напісаў таленавіты мастак, іспанец, заснавальнік неокатехуменальнага шляху на ўсім свеце, Кіко Аргуэлья, якому Маці Божая аб'явілася і заклікала ствараць малыя супольнасці на падабенства святой сям'і з Назарэту, дзе кожны другі Христос. Хвала Пану.
У ім'я Єсуса Христа ми сьогодні зібралися у гэтым святым месцы, якое будуецца. Гэта Дом Божий, месца сустрэчы Бога з чалавекам, але таксама чалавека з Богом. І, напевно, парафіяльны касцёл, у якім Владислав сустрэўся з Єсусом Христом, з тим, який сказав йому, звернувся до його, «Пойди за мною», близький йому серцю. І дякуємо Богу, що там, скажем так, у городській, столичній метушні, він почув це слово, так, як і ми. Тому вітаю сердечно всіх айцов, святоров, сестров законних, усіх, хто у своїм часі відкликнулися на слово Ісуса Христа. «Вось я, пошли мене». Сьогодні ми, усі дорогі брати і сестри, особливим чином найближче, це тата, мама, найближча родня, напевно, з дроженням, з тривоги у серці переживають цей момент, бо ось він, той, який був вдома, той, якого учили молитви, у дитинстві жагнатися вчили, перші слова, перші кроки по житті і до Пана Бога, сьогодні буде при алтарі Пана складати найсвятейшу ахвяру, стане святором, презбітером. Подяка Богу, подяка людям, семінарії, усім тим, хто сприяв і хто йому товаришив у дорозі до святарства і монашського життя. Тому у інтенції нашого неопрезбітера, його сім'ї, усієї супольності айцов і об нових святарських покликаннях і монашських, эту найсвятейшую ахвярую Богу. А мы Бога перепросим за наши грехи, как мы могли годно скласть найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному, и вам, братья и сестры, что согрешил я ими, думкою, словом, учинком и занепокоем. Моя вина, великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Помолимся. Пане наш Боже, Ти просвятаров і їх служення керуєш Твоїм народом. Да поможи этому діакону Твоєго костьола, якого Ти сьогодні робиш удельником святарського служення, завсёды исполнять гэты обовязки згодно с Твоей волей, каб своей послугою життем у Христе помножал и Он Твою славу. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы, нехай ніхто не погарджає твоєю молодостю, але стань для верных узором у слове, поводинах, любові, віри і беззаганності. Покуль не прийду, займися читанням, заохвочуванням і навучанням. Незнядбовий дар, який ёсць у табе, і які быў дадзены табе праз прароцтва і ў складанні рук прэзбітэраў. Аб гэтым клапаціся, гэтаму сябе прысвячай, каб твой поступ быў відавочны для ўсіх. Зважай на сябе і на навучанне, трывай у гэтым, бо, робячы так, і самога сябе збавіш, і тых, хто цябе слухае. Гэта Слово Божие. Ти святар навеки, на узор Мельхиседека. Ти святар навеки, на узор Мельхиседека. Пан сказав моєму пану, сядай праворуч мяне, покуль не покладу ворогов твоих до подножия твоего. Ти святар навеки, на узор Мельхиседека. Жазно силы Твоей спашле пансиона, будешь владарить сярод ворогов Твоих. Ти святар навеки, на узор Мельхиседека. С Тобою панаванне у день Твоей моцы, у бляску святости, зулонне перед світаннем народил Тебе. Пан присягнув і не пошкодує, Ти святар навеки, на узор Мельхиседека. Ти святар навеки, на узор Мельхиседека.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Як мене полюбив Отець, так і я полюбив вас. Заставайтеся у моей любові. Коли будете заховувати мої заповіді, застанетеся у любові моей, як і я заховав заповіді Отця Майго і застався у ягонай любові. Гэта я сказав вам, каб моя радость была у вас, і каб радость ваша была повнай. Вось заповедь моя, каб вы любили один одного, як я полюбил вас. Ніхто не мае большой любові за тую, калі хто жыццё сваё аддае за сяброў сваіх. Вы, сябры мае, калі робіце тое, што я наказваю вам. Я ўжо не называю вас слугамі, бо слуга не ведае, што робіць ягоны гаспадар. Я ж назваў сябрамі вас, бо ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Не вы мяне выбралі, але я выбраў вас і прызначыў, каб вы ішлі і прыносілі плён, і каб плён ваш трываў. Каб Айцец даў вам тое, чаго толькі папросіце ў імя маё. Гэта наказваю вам, каб вы любілі адзін аднаго». Гэта слова Пана. Няхай падыдзе той, хто будзе прымаць пасвячэнне ў прэзбітары. Брат Уладзіслаў Мінько. Дастойны ойча, маці святы касцёл просіць пасвяціць гэтага нашага брата ў прэзбітары. Ці перакананы ты, што ён годны гэтага? Паводле апытання вернікаў і меркавання адказных за падрыхтоўку кандыдата, сведчу, што ён прызнаны годным гэтага. З дапамогаю Пана Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста прымаем гэтага наша брата ў стан прэзбітараў. Дзякуем Пану Богу. Дарагія браты і сёстры, гэты наш сын, блізкі наш або сябра, неўзабаве будзе удзелены ў стан прэзбітараў. Таму добра паразважаем, якое служэнне ў касцёле ён атрымае. Сапраўды, увесь Божы народ становіцца ў Хрысце каралеўскім святарствам. Але сам наш вялікі святар Езус Хрыстус выбраў некаторых вучняў, якія ад яго імя публічна выконвалі ў касцеле святарскія абавязкі для дабра людзей. Ён сам, пасланы Айцом, паслаў у свет апосталаў, каб праз іх і праз іх наступнікаў, біскупаў, заўсёды спаўняць свой абавязак настаўніка, святара і пастыра. Супрацоўнікамі біскупа устанаўліваюцца прэзбітары, паяднаныя з імі ў святарскіх абавязках і пакліканыя да служэння Божаму народу. Гэты брат Уладзіслаў пасля сур'ёзнага роздуму атрымае прэзбітарскае пасвячэнне, каб служыць Хрысту настаўніку, святару і пастыру, дзякуючы якому цела ягонае, гэта значыць, касцёл становіцца Божым народам, будуецца і ўзрастаецца як святыня. Ён будзе пасвечаны на сапраўднага святара новага запавету, каб, прыпадобіўшыся да Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара, паяднаўшыся са святарамі і біскупамі, абвяшчаць Евангелле, кіраваць Божым народам і служыць Богу, асабліва праз складанне ахвяры Пана.
А ты, умилованы браці Владиславе, калі будзеш пасвечаны ў прэзбітары згодна з даручэннем служэннем, выконай святы абавязак навучання імя Христа настаўніка. Абвяшчай усім Божае Слово, якое сам з радасцю прыняў. Разважай над законом Божым, веру тое, што прачытаеш, навучай таму, у што паверыш, і выконвай тое, чаму будзеш навучаць. Няхай твоё навучэнне будзе спажыткам для Божага народу. Няхай беззаганнасць твайго жыцця будзе крыніцаю радасці для Христовых вернікаў, каб словам і прыкладам ты будаваў дом Божы, яго касцёл. У імя Христа ты будзеш выконваць таксама абавязак асвячэння. Праз твоё служэнне будзе удасканальвацца духоўная ахвяра вернікаў, паяднаная з ахвярай Христа, якую ты разам з ім у цэлебрацыі таямніцы Эўхарыстыі будзеш складаць без праліцця крові, але складаць сваімі рукамі на алтары. Таму усведамляй, што чыніш, і наследуй тое, што здзяйсняеш, каб, цэлебруючы таямніцу смерці і ўваскрасення Пана, ты імкнуўся знішчаць у сабе ўсе заганы і жыць новым жыццём. Далучаючы людзей праз хрост да Божага народу, адпускаючы у імя Христа і касцёла грахі ў сакраманце пакаяння, умацоўваючы святым алеем хворых, цэлебруючы святыя абрады ў розныя гадзіны для ўзнясення хвалы і падзякі, у малітве не толькі за Божы народ, але і за ўвесь свет. Памятай, што ты з людзей узяты і для людзей пастаўлены, каб яднаць іх з Богам. Спаўняй жа абавязак Христа святара з няспыннаю радасцю і сапраўднай любоўю, шукаючы не сваёй карысці, але таго, што Христовае. Дарагі сыне, выконваючы згодна з даручэннем табе служэння абавязак Христа, галавы касцёла і пастыра, захоўвай еднасць з біскупам і будзь паслухмяны яму і сваім настаўнікам, сваім законным уладам. І імкніся злучыць верных у адну сям'ю, каб праз Христа у Духу Святым прывесці іх да Бога Айца. Заўсёды май перад вачыма прыклад добрага пастыра, які не прыйшоў, каб яму служылі, але каб служыць, а таксама каб адшукаць і збавіць тое, што загінула. Амен. Дарагі сыне, перш чым атрымаеш пасвячэнне ў прэзбітары, ты павінен выказаць перад народам намер прыняць гэты абавязак. Ці хочаш нестомна выконваць абавязак святара ў ступені прэзбітара, каб быць руплівым супрацоўнікаў біскупаў у кіраванні Божым народам з дапамогаю Духа Святога? Ці хочаш годна і мудра здзяйсняць служэнне слова, абвяшчаючы Евангелие і настаўляючы ў каталіцкай веры? Ці хочаш на хвалу Бога і дзеля асвячэння хрысціянскага народу згодна з традыцыяй касцёла пабожна і з вераю цэлебраваць таямніцы Христа,
особливо Евхаристичну ахвяру і сакрамент поєднання. Чи хочеш разом з нами просити Божої милосердності для дорученого тобі народу, згодно з наказом Христа, нестомно триваючи у молитві? Чи хочеш ще мацней єднатися з Христом, найвищим святаром, який себе самого склав Отцу у беззаганну ахвяру за нас і разом з ним присвячати себе Богу для збавлення людей? Ти обіцяєш дієцезіальному біскупу і своєму вищейшому настоятелю пошану і послухняність? Бог, який розпочав тобі добру справу, нехай сам її завершить. Молимся, наймилейшее, до Бога Отца Всемогутного, каб щодро наділив небесними дарами гэтага слугу свого, якого вибрав для виконання презбітерського обов'язку.
нас послание Духа Святого. Выбав нас, Пане, Мы грешные Тебе просим. выслухай нас, Пане, Костел Твой святый берегчи кировать и май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Айца святого и усё духовенство, берегчи у святой побожности май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Гэтага выбранага благословить май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Гэтага выбранага благословить, освятить и консекровать май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Усе народы свету и за правдою згодою отрыма дарить май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Нас у святой службе Твоей умацовать и заховать май ласку Тебе просим. выслухай нас, Пане, Иисус, Сыне Бога живого, Тебе просим. выслухай нас, Пане, Христе, почуй нас. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас. Христе, выслухай нас. Пане наш Боже, просім Цябе, выслухай нас і спашлі на гэтага слугу Твайго благословлення Духа Святога і моц ласки святарства, каб таго, каго мы ахвяруем Табе праз пасвячэнне, Ты заўсёды шчодра надзяляў Тваімі дарамі. Праз Христа, Пана нашага.
Будь з нами, Пanie, Święty Ojcze, Всемогутний, Wieczny Boże, Krynica człowieczej godności i dawca всіх ласкаў. Праз Цябе удасканальваецца ўсё, праз Цябе ўсё умацоўваецца. Дзеля ўтварэння святарскага народу Ты моцаю Духа Святога устанавіў у ім на розных ступенях слугаў Езуса Христа, Твайго Сына. Яшчэ ў часы Старога Запавету ўзніклі абавязкі, устанаўленыя для здзяйснення святых таямніцаў. Бо калі Ты паставіў Маісея і Аарона на чале народу, асвячаць яго і кіраваць ім, Ты абраў мужоў ніжэйшага стану і годнасці, іх паплечнікамі і памочнікамі ў гэтай справе. Ты ў пустыні ўмацаваў дух Маісея парадамі 70 мудрых мужоў, каб з іх дапамогай ён мог лепш кіраваць Тваім народам. Так і на сыноў Аарона Ты выліў шчодрую ласку, дадзеную іх айцу, каб згодна з законам дастаткова было святароў для прынясення ў скіні ахвяраў, якія былі знакам будучых дабротаў. У апошнія часы, Святы Ойча, Ты паслаў у свет свайго Сына Езуса Христа, вестніка і першасвятара нашай веры. Ён праз Духа Святога склаў Табе сябе самога ў беззаганную ахвяру і апосталаў, асвечаных праўдаю, учыніў супольнікамі сваей місіі. Ты даў ім паплечнікаў, каб па ўсім свеце абвяшчалі і здзяйснялі справу збаўлення. Таму цяпер мы просім Цябе, Пане, дай нам, слабым, гэтага памочніка, якога мы патрабуем у святарскім служэнні, прынятым ад апосталаў. Просім Цябе, Всемагутны Ойча, дай гэтаму слугу Твайму годнасць прэзбітара, аднаві ў яго сэрцы духа святасці. Няхай ён верна выконвае абавязак святарскага служэння другой ступені, прыняты ад Цябе, Божа, і прыкладам свайго жыцця спрыяе выпраўленню звычаяў. Для нас, біскупаў, няхай будзе добрым супрацоўнікам, каб словы Евангелія, якія будзе ён абвяшчаць праз ласку Духа Святога, прыносілі плод у сэрцы людзей і дасягнулі краю зямлі. Няхай разам з намі будзе верным служыцелем Тваіх таямніцаў, каб Твой народ аднаўляўся праз купель адраджэння і жывіўся з Твайго алтара, каб грэшнікі атрымалі паяднанне з Табою, а хворыя палёгку. Няхай будзе ў адзінстве з намі, Пане, каб прасіць Тваёй міласэрнасці для даручанага яму народу і для ўсяго свету. Каб такім чынам усе народы, сабраныя ў Христе, сталі Тваім адзіным народам і дасягнулі дасканалай еднасці ў Тваім валадарстве. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Мае дарагія, вялікія справы, Божыя справы даконваюцца ў цішыні і спакойна. Маем святара.
Нехай Пан Єсус Христос, якого Отець намастив Духом Святим і моцею, ахоўвае Цябе, каб Ты асвячаў хрысціянскі народ і складаў ахвяру Богу. Прымі дары святога люду, прынесены для ахвяравання Богу. Усведамляй, што будзеш чыніць, наследуй тое, што будзеш здзяйсняць, і жыццё сваё прыпадабняй да таямніцы крыжа Пана. Ступай
Помолитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже, Ты покликал святорода служения при святых алтарах и Твоему народу, учини ласкаво празмоц гэтая ахвяры, как служба Твоих обранников была завсёды Тебе досподобы, и приносила трывалый плен для Твоего костела, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа. Ты праз намашчэнне Духам Святым устанавіў свайго адзінароднага Сына першасвятаром новага і вечнага запавету і наказаў, каб толькі ягонае святарства трывала ў касцёле. Христус не толькі падараваў адкупленнаму народу каралеўскае святарства, але з братняй любоўю выбірае людзей, каб праз ускладанне рук яны атрымалі ўдзел у яго святым служэнні. У яго імя яны аднаўляюць ахвяру нашага адкуплення і рыхтуюць для Тваіх дзяцей пасхальную вячэру. З любоўю служаць яны Твайму святому народу, жывяць яго Тваім словам і ўмацоўваюць сакраментамі, прысвячаючы сваё жыццё Табе і збаўленню сваіх братоў, яны імкнуцца стаць падобнымі да Хрыста і заўсёды сведчыць перад Табою аб сваёй веры і любові. Таму і мы, Пане, разам з усімі анёламі і святымі праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, просавна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, просавна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, Пане, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале.
Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келі збавлення, дякуючи, що учинив нас згодними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Юзефом и всем духовенством. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Юзефом, со слугою Твоим, якого сьогодні Ти пожадав поставити святаром костьола і всім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які опаснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святим Юзефом її обранником, со святими апостолами і всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празднуйся веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані до всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство і моць і хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костьола Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою. Ранку Божий, який береш на землі гріхи світу, змилуйся над нами. Ранку
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, как ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. тело и кровь Христа, вечное.
Молимся. Милостивый Боже, нехай вяра, якую мы склали и приняли умацовая святоров Твоих и усих Твоих слугов, как поеднаны с Тобою вечною любовью, яны могли годно служить Твоей величи, праз Христа Пана нашего. Присядьте, калі ласка. Дорогие браты и сестры, хочам дзякаваць в першую чаргу Пану Богу за гэтую урачыстасць. Дзякуем ксяндзу арцыбіскупу, дзякуем усім вам. Я толькі хочу нагадаць наступны парадак, які будзе адбывацца пазней, вось ужо праз хвіліну ад імя нашай супольнасці парафіяльнай брата Владзіслава павіншуе моладзь. І вялікая таксама просьба, калі ласка, зразумейце, што мы абмежаваныя ў часе. Усе, хто хацеў бы павіншаваць брата Владзіслава супольнасцямі, асабліва, мы ўсе гэта зробім пасля імшы, пасля таго, як брат Владзіслав вернецца за крысты. Пасля таксама благаслаўлення святарам нагадываю, каб засталіся на хвілінку тут бліжэй прэзбітэрыума. Хай будзе Бог праслаўлёны за гэтую урачыстасць. Паважаны брат Улад, сёння ад усяго сэрца хочам павіншаваць вас з такім цудоўным святам. З гэтага моманту здзяйсняецца прыгожае пакліканне ваше, і мы, як вашыя авечкі, атрымалі яшчэ аднаго новага пастара. Вялікі дзякуй вам за ўсё тое, што вы робіце для нашай парафіі, за вашы словы глыбокія, за вашы адказы на нашыя бясконцыя пытанні, за вашае вялікае добрае сэрца. Таму няхай вам Бог благаслаўляе і заўжды ахоўвае. Моя черга. Слово падзякі шмат родзіцца ў сэрцы і прагучала шмат. А ў народзе кажуць, што дзякую кішэню не паложыш. Таму я паспрабую, можа так першы раз як святар, публічна памаліцца. Добры Божа, будь праслаўлены за сваю цярплівую і міласэрную любоў да мяне, што насуперак усім маім страхам, сумневам, блуканням завёў да мяне да гэтага дня, калі я стаў тваім святаром. Будь праслаўлены ў асобе нашага пастара Юзафа, адзяч яму за тое, што згадзіўся мяне пасвяціць, знайшоў час. Адзяч за слова, даручаю твоей апецы, яго служэнне, яго самога, умацовай, натхняй, пашырай любоў і давер паміж ім і яго новай паствай. Будь праслаўлены, Божа, ў маёй матулі. Дзякую табе за яе, якая ў жыцці нямала цярпела, асабліва за мяне, якая гераічна усім сэрцам кожны дзень майго жыцця клапоціцца пры мяне. Толькі ты можаш яе дзячыць за ўсё дабро, якое я зведаў. Умацуй яе, дай супакой і радасць. Будь праслаўлены, Божа, ў маім таце. Дзякуй табе за яго сілу і адвагу, што насуперак болю сёння ён са мной. Для мяне гэта вельмі моцна і важна. Дзякуй табе, Божа. Будь праслаўлены, Божа, ва ўсіх маіх братах-капуцынах, у кожным з іх. Дзякуй табе за іх прыгажосць, падтрымку, вопыт, шуканне цябе. Хай тваё імя свяціцца ў жыцці кожнага з іх, таксама ў жыцці кожнага святара, які сёння тут са мной.
Сагравай, Божа, пакліканне кожнага з іх, маіх братоў. Будь праслаўлены, Божа, у маіх родных, у ўсіх тых, з кім я рос, у хроснай матулі, братах, сёстрах, пляменніках. Вядзі іх дарогай веры, а майго хроснага тату Олега і ўсіх памерлых прымі ў радасць вечнага жыцця. Будь праслаўлены, Божа, ва ўсіх маіх сябрах, якімі ты шчодра мяне надзяліў і ў якіх аб'яўляеш мне сваю прыгажосць, веліч і любоў. Адзяч кожную ахвяру, малітву, слова усіх братоў, сясцёр, маіх сяброў. Няхай яны пазнаюць цябе, твою прыгажосць. Bądź uwielbiony, Panie, we wszystkich, którzy w Polsce towarzyszyli mi na tej drodze, nauczali mnie, dzielili się swoją wiarą i miłością. Будь прославлены, Боже, в ахвярнай руплівасці тых, хто рыхтаваў гэтае свята. Братоў з маёй супольнасці Андрэя, Ігара, Андрэя, Артёма, дарагіх Валянціну, Аліну, Дамініку, увесь хор, міністрантаў, дарагую мою любую моладзь, а дары сваімі ласкамі умацуй. Давяраю табе таксама тых усіх, каго я не ведаю, а напэўна ёсць такія людзі, якія маліліся і ахвяравалі за мяне свае цярпенні, а дудзячым шчодра. Добры Ойча, хай перадусім тваё імя будзе сёння праслаўлена. Хай за мяне не зведаюць сораму тыя, хто цябе шукае. Няхай сённяшні дзень дапаможа кожнаму з нас наблізіцца да цябе, паверыць у тваю дабрыню, прабачэнне, любоў, міласэрнасць і вернасць. Прымі гэтую малітву праз Пана нашага Езуса Хрыста, твайго Сына, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Айцу Владзіславу Мінько. Дэкрэт аб прызначэнні. На падставе атрыманага ліста айца Андрэя Букштана, кусташа беларускай кустодыі ордэна меншых братоў капуцынаў і паводле кананічнага права, гэтым дэкрэтам з 28 лістапада 2021 года прызначаю паважанага айца Владзіслава Мінько вікарыем парафіі святого Казіміра ў горадзе Маладзечна Маладзечанскага дэканата Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. Паводле канонаў Кодекса кананічнага права, як ардынарый месца сталага жыхарства удзяляю дазвол на цэлебрацыю сакраменту пакаяння на тэрыторыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі на час побыту ў архідыяцэзіі. На падставе Кодексу кананічнага права удзяляю агульную дэлегацыю на благаслаўленне сужэнстваў на тэрыторыі парафіі на час працы ў парафіі. На выкананне новых абавязкаў ад усяго сэрца благаслаўляю. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Подяка Богу, маємо святара. Мої дорогі, шановний брат Кусташ Андрей, разом з братами, святары, сёстры законныя, дарагія браты і сёстры, парафяне і госці, любая моладзь, асаблівым чынам гэта радуе сэрца, што ёсць моладзь, што ёсць міністранты, тыя, якія сёння сочаць, служаць, прыглядаюцца, і, напэўна, ні ў аднаго з іх узварухнулася сэрца падчас абраду пасвячэння ў прэзбітары нашага брата Владзіслава, які з заўтрашняга дня будзе тут у парафіі вікарым. Гэта значыць таксама так адмыслова, бо заўтра мы, як ведаем, распачынаем адвент, новы перыяд, новы час, час навяртання, і таму патрэбен яшчэ адзін той голас, патрэбна яшчэ адно слова, і з яго вуснаў, з яго сэрца, так на свежа, на нова, так, як Ян Хрысціцель будзе нас заклікаць, прасіць, праставаць сцежкі і дарогі і пагоркі нашага жыцця для Пана, каб Ён прыйшоў, каб Ён на
поўніў нас сваёй моцы, сваёй любоўю. Таму хачу таксама ад сябе, але павіншаваць з сённяшнім днём. Але яшчэ, бо сённяшні дзень гэта толькі ўжо тая радасць, але як сам узгадаў у малітве, былі тыя крокі, была тая дарога і за мяжой, але тая дарога небачная, якой мы не бачым, але якая ўзрастае, якая ўмацоўваецца. Таму няхай гэтая дарога не толькі да алтара, але ад алтара, як кажа папа Францішак, да люду Божага, да вернікаў, будь тым дотыкам Божай любові, той лагоднасці, той далікатнасці. І вядомая справа, што ўсе мы патрабуем Божага Слова. І зноў ж, як папа Францішак кажа, што Слова Божае так, мы чуем, Слова Божае друкаванае, але сённяшні свет, асабліва моладзь, патрабуе Евангелля на далоні. Таму праз учынак, праз жыццё, Слова так, але праз учынак, каб яны спазналі яшчэ больш Божую любоў, Божую ласку, і аб тым, што яны патрэбны касцёлу. Касцёл наш, каталіцкі, гэты касцёл, як будынак, ён будуецца, ён узрастае, ён расце на хвалу Богу і для вас таксама на пажытак. Але менавіта той касцёл, на які глядзяць са звонку людзі, каб ён быў маладым, каб ён быў дынамічным. І нядаўна падчас 36-х дзён моладзі у Рыме папа Францішак казаў, нават прасіў, каб былі тыя мроі, каб былі тыя думкі, каб былі тыя мары. І ён казаў, вядома, што мары моладзі гэта не толькі мары, якіх не відочна, але мары гэта тыя, якія прыходзяць і кажуць, што мы хочам зрабіць то, што мы хочам кружок, мы хочам святое пісанне чытаць разам, хочам, каб нам вытлумачылі, хочам у пілігрымку. Гэта мары. Яны павінны здзяйсняцца, таму будь мужным і таксама сільным, каб усе гэтыя пажаданні, мроі і радасці нашай моладзі здзяйсняць, дапамагаць ім, быць заўсёды. А вас, любая моладзь, запрашаем быць заўсёды ў касцеле, каб вы менавіта сваёй маладосцю напаўнялі касцёл, каб вы гэты касцёл сваёй маладосцю, сваёй прысутнасцю учынілі сапраўды дынамічным. Ну а для гэтага трэба устаць з канапы, з крэсла, нават перайсці, чи пералезці пераз агароджу, чи падворка, чи, як папа кажа, Францішак, нават і агароджу балкона, ну, в зависимости ад этажа, і прыйсці, быць. Патрэбен высілак, мы ўсе ў дарозе. Таму прастуйце сцежкі для Пана свайго жыцця ў гэтым адвенце, не толькі, але таксама памятаем, што не я адзін, але трэба таксама той руплівасці пра збаўленне іншага, свайго сябра, сваей сяброўкі. Будьце тымі новымі евангелізатарамі, тымі, хто абвяшчае Евангелле таксама сваім жыццём. Усіх вас, дарагія браты і сёстры, парафіяне і госці, гасцей многа прыехала, хто прыехаў сёння? Не парафіянін, а прыехаў. Ну, давайте. Ну, трохи є з гостей. Подяка пану, що приїхали, напевно, з різних парафій, і з Мінська для любої мами, нашого пресбітера, самые пожаданні, сили, емоції. Відомо, що так уже не буде, як було, бо ён належить костюлу, ён належить до ордена. Але будзе адведаць, таму таксама прашу ад яго імя аб малітве за яго, каб ён гэтыя сёння абяцанні, якія абяцаў перад Богам і перад касцёлам, сапраўды у дасканалай, у святасці выканаў. Усіх вас, усім вам, мае дарагія, на час адвенту, на час крочання. Напэўна, як ведаеце, заўтра будзе уже узноўлена трансляцыя святой імшы на нацыянальным радыё у 8:15 раніцы.
Тому можна передавати, говорити людям, тим, які не можуть бути у костьолі, каб разом лучилися, каб разом могли прославляти Пана і дякувати Йому за те, що ще раз дозволяє нам пережити гэты адвент. Силы і моцы вам в будуванні святині і в завершенні її будови, і добрих людей, ахвярних людей. Ну і чиніть все, каб наша супольність, наше громадство жило у згоді, мірі, єдності, поєднанні, у любові братній. Пан з вами. Бог, який заснував костьол і їм керує, нехай завсюди отуляє тебе своєю ласкою, каб ти вірно виконував святарський обов'язок. Нехай Он сам учинит тебе у свете свідком і слугою Божської любові і правди, а так само верным служителем поєднання. Нехай Он так само учинит тебе правдивым пастором, каб ти давав верникам хліб, живе слово життя для умацування їх у єдності тіла Христового. Усіх вас тут присутних, нехай благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякую.